Усім прывітанне. Мы зараз знаходзімся ў самым цэнтры Гомеля, каля вуліцы Гагарына, якую гомельскія ўлады збіраюцца значна рэканструяваць. І сёння ў гэтым відэа я паспрабую распавесці вам пра тое, якія перамены чакаюць гэтую вуліцу, а таксама пра ўсе недахопы гэтага праекта. У цэлым запланавана пашырэнне кавалку вуліцы Гагарына ад вуліцы Пралетарскай да вуліцы Інтэрнацыянальнай да шырыні 10,5 метраў. Таксама збіраюцца павялічыць колькасць парковачных месцаў да 60. Арганізуюць і двухбаковы рух, але гэты праект пры пашырэнні вуліцы таксама знішчыць большасць дрэваў, якія тут зараз знаходзяцца. Канечне, не ўсё так кепска, бо праектам прадугледжана таксама і ўладкаванне ходнікаў, заніжэнне адпаведна бардзюраў, усталяванне новых ліхтароў, а таксама новай ліўнёвай каналізацыі. Афіцыйнай мэтай пашырэння гэтага кавалку вуліцы Гагарына значыцца павелічэнне прапускной здольнасці, а таксама змяншэнне дэфіцыту парковачных месцаў у цэнтры нашага горада. У суправаджальнай дакументацыі адзначаецца таксама, што быў і альтэрнатыўны праект, які прадугледжваў пашырэнне вуліцы Маісеенка, якая знаходзіцца паралельна гэтай вуліцы. Але ад яго ў выніку адмовіліся, таму што будуць нейкія складанасці пры яго рэалізацыі, і гэта павялічыць негатыўную нагрузку на жыллёвы фонд. Прынамсі, так напісана ў дакументах. Адразу адзначу, што тое, у якім стане зараз знаходзіцца гэты кавалак вуліцы Гагарына, не ідэальны. Канешне, тут неабходныя змены, і частка таго, што будзе зроблена падчас рэканструкцыі, сапраўды добра. Вось тое, што датычна рэканструкцыі ходнікаў, палепшэння умоваў для пешаходаў. Але разам з тым ёсць і цэлы шэраг мінусаў, і асабліва яны датычныя таго, ці выканае гэтая рэканструкцыя пастаўлена перад ёй задачы. Альбо сфармулюю трохі інакш, ці вартае выканання пастаўленай мэты такіх мінусаў. І ці сапраўды ў нас наогул гэты кавалак Гагарына самы вось праблемны ў цэнтры горада, і няма іншых месцаў у горадзе, якімі трэба займацца. Ну вось адразу пра знішчэнне дрэваў. Большасць тых дрэваў, якія вы зараз бачыце ў кадры, будуць знішчаныя. На вуліцы Гагарына іх больш не высадзіць. Канешне, паводле закону павінныя будуць ажыццявіць кампенсацыйныя пасадкі дрэваў. Але нашае заканадаўства, на жаль, на дадзены момант такое, што фактычна высадзіць гэтыя дрэвы за кошт знішчаных можна будзе ў любым месцы, фактычна нават на ўскрайку горада. Гэта будзе залічана як кампенсацыйная пасадка. То бок гэтыя дрэвы не пасадзяць нават на прылеглых да гэтага кавалку вуліцы Гагарына вуліцах, дварах. У дакуменце па ацэнцы ўздзеяння на навакольнае асяроддзе прапісана вельмі шмат цікавай інфармацыі. Ёсць нават звесткі пра ўзровень шуму пасля рэканструкцыі вуліцы Гагарына, пра ўздзеянне на якасць павярховых водаў. І ўсё гэта, канешне, добра выглядае, але дрэвы нам ніхто не верне, і мы бачым выразную тэндэнцыю пры рэканструкцыі нашых вуліц у цэнтры горада, Кірава, Савецкая, шмат іншых, дрэвы збольшага знішчаюць. Кожны раз нам, канешне ж, дастаюцца кампенсацыйныя высадкі, замест знішчанага дзесьці сапраўды высаджваецца новае дрэва. Але калі ісці такімі тэмпамі, то ў цэнтры нашага горада большасць вуліц застануцца проста голымі. Ці вырашыць пашырэнне вуліцы Гагарына на гэтым кавалку транспартныя праблемы нашага горада? На жаль, да гэтага ёсць сумневы. Канешне, пры арганізацыі тут нармалёвага двухбаковага руху, я нагадаю, што зараз толькі кавалак гэтай вуліцы двухбаковы, павялічыцца прапускная здольнасць, і ў суправаджальнай дакументацыі адзначаецца, што запланавана каля 540 аўтамабіляў, которые будуць тут праязджаць за гадзіну. Але спадарства ў выніку вельмі істотна вырасце нагрузка на перакрыжаванні, што з вуліцай Інтэрнацыянальнай, што з вуліцай Пралетарскай, дзе і зараз ужо ёсць праблемы з тым, каб увесь транспарт паспяхова паспеў праехаць альбо збочыць туды, куды яму трэба. І гэта яшчэ не ўсё, бо ў выніку гэты транспарт, напрыклад, калі трапіць на вуліцу Інтэрнацыянальную, то ў выніку стане праз нейкія 100 метраў на іншым перакрыжаванні, бо заўжды прапускная здольнасць ацэньваецца самым вузкім месцам. Вы можаце дзесьці пашырыць вуліцу, там будуць хутчэй праязджаць машыны, але ў выніку яны ўсе нікуды не знікнуць, яны проста будуць стаяць у новых корках на іншых месцах. Наступная праблема – гэта новыя паркоўкі. Тут з'явіцца агулам каля 60 афіцыйных парковачных месцаў, у асноўным дзякуючы таму, што вось нясуць гэты плот, і тут будзе лакаваная досыць вялізная паркоўка. Праблема ў тым, што гэта не вырашыць дэфіцыт парковачных месцаў, што сапраўды здольна паўплываць на сітуацыю, так гэта ўвядзенне ў горадзе платнай паркоўкі. Тады большасць аўтамабілістаў будуць вымушаныя задумацца, ці варта ім карыстацца прыватным аўтатранспартам, ці гатовыя яны за гэта плаціць, і дзе ім пакідаць свой аўтамабіль. Бо на дадзены момант вы можаце
прыехаць на сваім прыватным аўто і кінуць яго на тыдні ці нават на месяцы ў самым цэнтры горада на большасці з вуліцаў. Ніхто вам за гэта ні рахунка не прад'явіць, ні прэтэнзій не выставіць. Але пашыраць нашыя вуліцы бясконца дзеля стварэння новых парковак немагчыма, таму гарадскім уладам трэба як мага хутчэй уводзіць сістэму платнай паркоўкі і не толькі на нейкіх вельмі вузкіх і лакальных месцах кшталту паблізу з вакзалам альбо з цэнтральным рынкам, але і на большасці вуліц цэнтра нашага горада. Ах так, дарэчы, да 5 числа, то бок да заўтра ўключна, ідзе афіцыйная працэдура грамадскага абмеркавання праекта рэканструкцыі вуліцы Гагарына. Праблема ў тым, што сама працэдура грамадскіх абмеркавання ў нас вельмі хібная. Фактычна вы за гэты час можаце прад'явіць прэтэнзіі толькі да нейкіх памылак альбо парушэнняў дзейснага заканадаўства. Вы не можете сказаць, напрыклад, што я супраць таго, каб тут знішчаліся дрэвы. Бо дрэвы тут знішчаюцца фактычна паводле закона. Але гэта зусім не значыць, што не трэба нічога рабіць. Наадварот, грамадскай актыўнасці вельмі неабходныя і шмат якіх рэчаў можна дамагчыся і адбіць неразумныя, няправільныя рашэнні нашых уладаў. Канечне, здзіўляе таксама і вялізны кошт запланаваных пераўтварэнняў. Так у суправаджальнай дакументацыі адзначана, колькі грошай прыкладна пойдзе на ўсё гэта. Зноў жа, гэта яшчэ не афіцыйны кошт з нейкага тэндара, але можна ўжо прыкладна ўявіць, колькі грошай давядзецца выцягнуць з кішэні. Так, там адзначаная сума ў 1 мільён 658 тысяч беларускіх рублёў. У пераводзе на даляры гэта прыкладна 774 тысячы даляраў. Нармалёвы такі кошт атрымліваецца за 60 новых бясплатных парковачных месцаў і знішчэнне дрэваў. Таму на прыкладзе гэтага праекта ў чарговы раз бачныя няправільныя прыярытэты ў транспартнай мабільнасці нашага горада. Большасць запланаваных зменаў у першую чаргу будуць датычныя ўладальнікаў прыватнага аўтатранспарта. Пра камфорт для пешаходаў альбо іншых груп мабільнасці думаюць у апошнюю чаргу. Напрыклад, тут досыць істотна ж пашырыць дарогу, але не запланавана ніякай дадатковай паласы для тых жа самых раварыстаў. Вось і атрымліваецца, што афіцыйна ў нас дэкларуюць, што ўсё робіцца, што ў нас клапоцяцца аб тых жа самых раварыстах, але калі ёсць магчымасць зрабіць для іх паласу альбо выдзеленую нейкую лінію, нічога з гэтага не робіцца. У звязку з гэтай сітуацыяй радуе сярод іншага тое, што ўжо няма таго шалу ухвалення любога, нават самага глупага рашэння нашых гарадскіх уладаў, якое можна было назіраць у інтэрнэце, напрыклад, раней. Так, у каментарах аб прапанаваных зменах вельмі шмат людзей уже задавалася досыць рацыйнымі пытаннямі, чаму будуць знішчаныя дрэвы, чаму аб інтарэсах пешаходаў думаюць у апошнюю чаргу, чаму сярод усіх вуліц была абраная менавіта вуліца Гагарына, асабліва гэты ейны кавалак. Няўжо гэта самае праблемнае месца ў цэнтры нашага горада? І з імі складана не пагадзіцца. Можна ўзяць, напрыклад, тую ж самую вуліцу Шаўчэнкі каля аўтавакзала, якая ушчэнт уся разбітая, дзе разбітыя ходнікі, дзе сама дарога, дарожнае пакрыццё выглядае так, нібыта там толькі што адбылося нейкае бомбаванне, там вялізныя яміны пасярод дарогі. Машыны ў выніку вымушаныя рухацца тут з хуткасцю прыкладна 20-30 кіламетраў, у выніку яны расцягваюцца ў гэткі цягнічок. Пешаходам хадзіць па гэтых ходніках нязручна. У некаторых месцах вельмі вузкая праезджая частка, асабліва каля самога аўтавакзала. Даўно трэба знесці вось гэты плот, які насупраць яго знаходзіцца, і пашырыць там сапраўды дарогу. Такая ж самая сітуацыя назіраецца і на вуліцы Катуніна, якая знаходзіцца тут вельмі непадалёку. Таксама Яміна на Яміне. Вельмі кепскі стан дарожнага пакрыцця, аўтамабілі, якія прыпаркаваныя проста паўсюль, таму што стаянка бясплатная. Але размова не аб гэтым, чаму б хаця б частку грошай вось з гэтай рэканструкцыі не аддаць на той же самы новы асфальт на вуліцу Катуніна. У нас наогул хапае самых розных рэальна праблемных дарог у горадзе. Чаму ніяк не злучыць вуліцу Пеняськова з вуліцай Богдана Хмельніцкага? У выніку адсутнасці вось гэтага кавалка большасць людзей вымушаныя трапляць у новы мікрараён горада проста нейкімі дадатковымі аб'язнымі шляхамі. Чаму ніяк не злучаць прылеглую да яе вуліцу Жукава, таксама з вуліцай Богдана Хмельніцкага? Альбо тая ж самая вуліца Владзімірава, дзе сапраўды трэба пашыраць дарогу. Карцей, вялізная колькасць самых розных аб'ектаў і вуліц у нашым горадзе, якія трэба альбо дабудаваць, альбо рэканструяваць, альбо хаця б пакласці там новы асфальт. У гэтых месцах сапраўды гэта дазволіць істотна палепшыць транспартную сітуацыю. Але чаму ж тады ўзяліся менавіта за гэты кавалак вуліцы Гагарына? Па-першае, ўсё гэта афіцыйна ўключылі ў інвестыцыйную праграму на гэты год. Сярод такіх самых значных аб'ектаў, якія трэба зрабіць у гэтым горадзе, рэканструкцыя гэтага кавалку вуліцы суседнічае з тым жа самым памятным знакам тром братам Лізюковым, які насамрэч не памятны знак, а самы сапраўдны помнік, і ён будзе таксама каштаваць
каштаваць некалькі сотень тысяч даляраў. Якія яшчэ прычыны маглі рухаць тымі, хто прымаў рашэнне аб рэканструкцыі менавіта гэтай вуліцы? Ну, па-першае, рэканструяваўшы менавіта гэты кавалак вуліцы, будзе адносна лёгка справаздачыцца перад сваім кіраўніцтвам. Не трэба будзе весці іх на ўскраек горада, на нейкую вуліцу Пеняськова і тлумачыць, чаму менавіта туды трэба было інвеставаць некалькі сотень тысяч даляраў. Другой прычынай бачыцца мне тое, што значна выгадней адным махам узяцца за нейкі відавочны, недалёкі ад цэнтра горада аб'ект, засвоіць менавіта тут вялікую суму грошай, чым выбіваць сродкі на той же самы новы асфальт дзесьці ў адным месцы горада, пашырэнне невялікай вуліцы на ўскраіне дзесьці. Ну і, канешне ж, гэта праца на будучыню, бо пасля пашырэння менавіта гэтага кавалка вуліцы Гагарына вельмі лагічна можна будзе абгрунтаваць, што трэба пашыраць яе і надалей. Ну, альбо ўзяцца за пашырэнне вуліцы Пралетарскай, а гэтыя планы ў кіраўніцтва горада ўжо даўно спеюць у галовах. Ну, адзін новыя рэканструкцыі, там і новыя грошы, таму ўсё ціп-топ. І можна было б падумаць, што гэтая праблема датычная толькі нейкіх гарадскіх актывістаў, якія вечна ўсім незадаволеныя. Не. Як я ўжо адзначыў, з гэтай вуліцы сапраўды трэба нешта рабіць, але, на маю думку, гэты праект трэба перапрацоўваць, дапрацоўваць, змяніўшы некаторыя акцэнты. І гэта сапраўды звязана з камфортнасцю для большасці гараджанаў, бо калі мы усе змены будзем рабіць толькі для прыватнага аўтатранспарта, то далёка мы не пойдзем. Да таго ж нас падтрымлівае і кіраўнік дзяржавы. Ён сам нядаўна выказаўся, што трэба захоўваць як мага больш дрэва ў нашых гарадах і высаджваць новае на кожным лапіку зямлі. А мы тут на вуліцы Гагарына, наадварот, знішчаем гэтыя дрэвы. Ну і плюс, канешне, ён сам раней выказваўся аб тым, што нашыя гарады трэба рабіць камфортнымі, зручнымі ў першую чаргу для грамадскага транспарта, для пешаходаў, для раварыстаў. А дзе мы бачым клопат аб раварыстах у праекце па рэканструкцыі гэтага кавалка вуліцы Гагарына? Нідзе. Атрымліваецца, што ў нас гарадскія ўлады ідуць супраць кіраўніка дзяржавы. Самае важнае пытанне, што рабіць? Гомельскія грамадскія актывісты пры актыўным удзеле прадстаўнікоў урбаністычнай ініцыятывы «Смарт Гомель» стварылі петыцыю. У ёй мы заклікаем усё ж такі дапрацаваць альбо перапрацаваць праект рэканструкцыі гэтага кавалка вуліцы Гагарына, не знішчаць па магчымасці дрэвы, якія тут ужо існуюць некалькі дзясяткаў год. Як мага хутчэй і актыўней прыцягваць у наш горад сістэму аплаты за парковачнае месца, асабліва ў цэнтры нашага горада. Бо ствараць за некалькі сотень тысяч даляраў бясплатныя парковачныя месцы, якія не задаволяць попыт, гэта тупіковы шлях. Варта дапрацаваць гэты праект таксама і з улікам інтарэсаў раварыстаў. Там, дзе ёсць дзве паласы для аўтамабіляў, дакладна знойдзецца і маленькая паласа для ровараў. Карацей, нам вельмі патрэбная вашая дапамога. У нас фактычна ёсць толькі суткі. Таму пакідайце свой подпіс пад петыцыяй, расшарвайце яго ў сацыяльных сетках і будьце актыўнымі. Калі гэты горад не будзе патрэбны нам з вамі і мы не будзем прымаць актыўны ўдзел у яго развіцці, то ўсе пытанні будуць вырашацца замест нас кімсьці іншым. Ну і, канешне ж, не забывайцеся падпісвацца на мой канал, пакідайце абавязкова свае каментары наконт гэтай сітуацыі, што вы думаеце. Будзьма разам, да сустрэчы!